Добрый вечер. Добрый вечер. Выглядае добра. Угу. Так. Мы скончылі на чым? Мы збіраліся агледзець вось гэтую радыёвышку дзесьці на захадзе. Пасля гэтага можна сыходзіць з гэтай мапы. Яшчэ па дарозе можа нешта парабіць з дадатковых квестаў, але такой мэты пакуль што не было. Можа яшчэ раз зазірнем аглядзець, тут ёсць чароўная сажалка, дзе ёсць нейкая чароўная рыба. Вось туды можа зазірнем па дарозе. Але ў першую чаргу я зроблю крыху цішэй для сябе гульню. Так. Статус у нас добры. У нас хапае прыпасаў. Мне падаецца, я ўсё падрыхтаваў папярэдні раз. Это добра. Так, добра. Тады адразу пойдзем. Гэта сярэдзіна дня, мы можам прайсці даволі вялікую частку шляху проста як ёсць. Альбо не? Можа, гэта дрэнная ідэя. Калі раз ім пайшлі. Просто каб ацаніць, калі мы будзем хавацца ў машыне. Ці будзе нам норм. Так, нам нормально. Мы нават саграваемся. Таму, калі што, мы можам схавацца ў яшчэ нейкай машыне. Так, дзе? Дзе дарога? Галоўна не заблукаць. Надвор'е такое сабе. Адно добра, мы вельмі добра апранутыя. Нам гэта зараз дапамагае вельмі. Спадзяюся, на зараз не ідуць нейкія ваўкі. Нам чаго хапае. Землетрус. Окей. Чаму землетрусы? Все яшчэ вельмі моцныя. І воўк, дзесьці. Блін. Ну, зараз это можа вельмі дрэнна скончыцца. Я іх не вельмі буду бачыць, як яны падыходзяць. Адпудзілі аднаго. Так, яшчэ адзін застаўся. Атрымалася? Вітаю, Рэгана. Дзе? Бяжыць, давай. О, халера. Пачалося што? Добра, іх адпудзілі. Вітаю, Ілдай. Я зараз іду да радыёвышкі, але літаральна па дарозе вось острова ваўкоў. Атрымаецца ў мяне дзесьці сагрэцца, можа, па дарозе? Там быў бункер, які даволі зручны. Я разлічваў да яго дайсці, але надвор'е настолькі дрэннае, што не ўпэўнены, што гэта будзе добрай ідэяй. За это трусы тут толькі што землятрус быў. Мне падаецца з аднаго сямейства. Я, можа... Такой хутка, што мы павінны даволі хутка датопаць да бункера. Ёсць добры шанец. Калі не, то можа мы схавацца ў машыне нейкай па дарозе. Можа, рэвальверам мае сэнс карыстацца зараз. У асноўным. На літаральна да халеры патронаў. У нас усё дрэнна. Я неяк не разлічваў, што гульня рэзка з такой утульненькай і лёгкай. Ну як, пачатак гэтай мапы быў даволі складаным. Ну як, проста хоць нейкая пагроза была. Сярэдзіны да канца было увогуле без праблем. Зараз жа рэзка у нас усё скончваецца. Патронам вогнішча не распаліш так.
пры жаданні магчыма, ведь але ж усё я не ўпэўнены, мне ніколі не было зброі і я не ведаю. Ці магчыма з патрона дастаць порах і яго распаліць? Таму што тэарэтычна гэта магчыма. На практыцы хляра яго ведае, калі ў цябе замёрзлі пальцы, што-небудзь з патронам-то зрабіць. Машина. Давайте завернем, может у нас все ж таки мы будем согреваться внутри яе. Это не дапамагае. Наколькі гэта не дапамагае? Адчуваецца ў машыне як -4, нават без ветра. Пальцаў не стало? Не-не-не, ну гэта... Я не ведаю. Я не упэўнены, это я просто придумал. Порох жа все ж таки гарыць? А, не, іскра нейкая патрэбная, і ён потым як выбухне. Можа пры невялічкай колькасці нормально. Але ж якая розніца тады, я зараз думаю, блин, калі у цябе ёсць... Ты можаш распаліць чымсьці порох, то навошта табе ўвогуле порох-то, калі ты можаш распаліць што-небудзь яшчэ. Мы хутка замерзаем. Это ненормально. Бункер ужо амаль тут. Нам толькі за мост прайсці. Вітаю ўвогуле ўсіх. Калі вы не ведаеце, што ў нас увогуле адбываецца, мы спрабуем... Мы зараз гуляем 3-й эпізод The Long Dark. Мы прайшлі першыя 2, і па падзеях, гэта будуць зараз спойлеры, але яны важны для гісторыі. Тут я ніяк іх не пазбегну. Наш муж, ну зараз мы гуляем, мы пачалі першыя 2 эпізоды, гулялі за мужа зараз бягучай персанажкі. Яе муж трапіў у пастку нейкім чалавекам, які літаральна збівае яго. Але гэта было па тыпу таймлайн такі. Ён пайшоў шукаць сваю жонку, і пасля гэтага... Вось замерзлы чалавек. І я ўжо все забраў з яго. Яе муж пайшоў шукаць сваю былую жонку, то бок нас, і у яго гэта не вельмі атрымалася. Ён ішоў па яе кроках. Але ж нешта здарылася са спісам. Я ведаю, што здарылася са спісам. Дайце мне момант. Лідары. Гэта таму мне патрэбна яго немагчыма, на жаль, аўтаматычным зрабіць. Я вельмі жадаў, каб ён быў аўтаматычным, але ж гэта не варыянт. Так. У нас праблема ў яго. Давайте вось так. Раз яго дакладна павінна хапаць месца. Так, замерзнем. Дзесьці тут павінен быць. Так вось, муж трапіў у пастку, і яго пачалі збіваць. Гэта скончыўся другі эпізод. Потым паралельна нам паказваецца гісторыя Астрад, жонкі, якая зараз аддзелена ад свайго мужа, і мы дакладна не ведаем, ці ў які момант ён трапіць у гэтую пастку. Ён сыходзіў ад мядзведзя і прамог нават яго. Але ж гэта скончылася вось гэтай пасткай. Зараз мы паспрабуем дабрацца да радыёвышкі і паспрабаваць звязацца з сусветам увогуле. Што, дзе? Можа мы ўжо не паспяваем, можа з мужам ужо ўсё дрэнна зусім. Альбо мы наадварот яшчэ ў нас шмат часу. Забяремся ў бункер, працягнем трошкі. Я узгадаў, так, я забыўся, я сёння жадаў адну рэч яшчэ зрабіць. Там Void Bastards было падвоенае. Void Bastards. Ім яшчэ дадаем 500. 11400 становіцца ў суме. І Invincible, гаворыш, яшчэ ёсць за 0. Не, пачакай, я не бачу. Зараз наш Invincible... не, я неправильно прачытаў. Добра. Выратавалі. Гэта добра. Void Bastards выправіцца, як толькі у нас будзе яшчэ галасаванне хоць за якую гульню. Ён нават падымецца на месцы сваім, будзе на 4-м месцы адразу пасля The Forest.
Я захаваю спіс. Добра. Так, гэтым месцам мы можам яшчэ і даволі доўга працягнуць. Тут нават ежа ёсць. Мне хутчэй за ўсё не патрэбна. Што ў нас па леках? Болесусушальных хапае, антыбіётыкаў таксама. Не, з усім астатнім усё ў парадку. Пакуль час ёсць, можам трошки адрамантаваць нашу павязку. Вось. Мы дабіраемся да вышкі, і нас паспыталі, што там ёсць працоўнае радыё, і, магчыма, мы з кімсьці звязацца зможам. Працоўнае радыё — гэта вялікі сумнеў, бо радыё увогуле ўся электроніка павінна выключацца, і яна зараз не працуе, літаральна ніводная электрычная рэч не працуе. Адзінае, што можа нас выратаваць, гэта тое, што ў гэты момант будзе паўночнае ззянне, што хутчэй за ўсё не адбудзецца. Але ж радыёвышку трэба праверыць. І пасля гэтага ў нас ёсць магчымасць сысці, вось прыблізна тут, вось у гэтай часткі мапы, ёсць шлях да старога рудніка, праз які мы можам прайсці і выбрацца далей з гэтай уцешнай даліны. Гэта будзе нашым планам. Вітаю, раёна. Мы зараз грэемся ў бункеры і ідзем далей да радыёвышкі. Грэемся ўжо там. Я ж не могу тут развесці огонь? Не, не могу. Можа, я нешта яшчэ тут прапусціў, пакуль хадзіў. Час ёсць? Пуста, нічога няма. Персікі, якія пайшлі яны нахер. Это ўжо можа быць цікавей, арахісавая паста. Што па ежы? Не тое, каб шмат. Давайте возьмем с собой. Это не идеально, але ж лепей, чым персики. Нічого не бачно. Ну и добра. Персики недооценены. Да, так, я згодна. Трэба нам... Я бы браў з собой персики, але я ж тады дакладна нікуды не сыду, у мяне перавага будзе як звычайна. Перабірае ён паста не ідэальна, персики не падабаюцца. На жаль, нам вельмі трэба быць асцярожным з тым, што нам наносім, бо увага гэта такі вельмі важны ресурс. Калі была магчымасць, я бы яшчэ знізіў нашу вагу 10, можа, кілаграмаў на 5. Яшчэ сыгрываемся. З'едзім што-небудзь, пакуль мы чакаем. Насамрэч, можа, гэтую пасту і пачнем есці арахісовую. Колькі яна там? Дзе яна? Вось яна. Так, яна першы кандыдат. Корм сабачы ўвогуле ідэальная рэч. Яшчэ крышку паграцца. Вітаю, Найна Рэванс. І вітаю, Волчара. Так. Там літаральна, можа, яшчэ 5 хвілін. Учора даволі дзіўна было з персонай. Тых, хто не былі на ўчорашнім стрыме. Сітуацыя ў персоне даволі рэзка... змянілася. Наша сітуацыя ў сюжэце даволі прасунулася і даволі моцна. Але я зараз не пра гэта. Літаральна ў самы галоўны сюжэтны момант я разлічваў, зараз я прайду босса і нешта там пагляджу катсцэну што-небудзь, мне дадуць, можа, перапынак, дадуць захавацца. Не, яшчэ гадзіну. Яна мне плейнскейм тормент у гэты момант нагадала, у якой мы 1,5 гадзіны з персонажам размаўлялі. Гадзіну мяне не адпушчалі, пакуль я не дагляджу ўсе катсцэны і не паразмаўляю з усімі персонажамі. Нікуды, ніякіх захаванняў. Было даволі брутальна. Я разумею, што важны момант у гульні, але ж мне не заўсёды ёсць бясконцая колькасць часу. Мы сагрэліся, пайшлі далей. Так, у нашым выпадку мы пойдзем зараз, каб не пераблытаць. Прыкладна ў гэтым напрамку. Тут ёсць, дзе падняцца. Тут была вяроўка. Дакладна гэта ведаю.
Мы зараз пойдзем каля гэтых камянёў, хутчэй за ўсё да яе выйдзем. Захаванне для сабакоў. Так, яна прыкладна мяне так... Я разумею, гульня ўсё ж такі старая, але я думаў, ну, як арыгінал быў стары. Але я же разлічваў, што, ну, неяк больш сур'ёзна да нас, да, як да гульцоў будуць адносіцца ў перавыданні. По типу, ну, дадзім проста невялічкі момант, просто захавацца. Альбо час часу нават робіць такую магчымасць, што ты просто, вось, жадаеш захавацца, захавайся зараз. Так, пячора. Якой, хутчэй за ўсё, нічога карыснага не будзе. Ну так, выглядае, што нічога не будзе. Але гэта неблагое месца, каб пагрэцца, калі б мы не ведалі, што тут бункер недалеко ёсць. Вітаю, Мета Ігорый. Так, Кадзіма таксама. Але я не памятаю, Кадзіма ёсць магчымасць захоўвацца ці не. Вось гэтага я дакладна не памятаю. Ну, па тыпу, падчас катсцэн. Яны ўсё ж такі, як гэта, па тыпу, там можа быць 2-3 гадзіны катсцэн, літаральна, я не жартую. Але паміж імі бываюць перапынкі, у якія магчымасць ёсць захавацца. У мяне такое ўражанне было. По крайней мере, по меньшей мере у Death Stranding. Я зараз не магу згадаць, што было ў Metal Gear. У Metal Gear праблем не было, наколькі памятаю. Катсцэны не настолькі доўгія былі. Тупо потому, што мне падаецца, Konami не давала на гэта бюджэту. Мы літаральна павінны быць каля вышкі зараз. Зараз знойдзем, як да яе дабрацца. У 5-му пачатку. Можа. Я зараз спрабую згадаць. Магчыма. Звычайна просто такая справа. Калі пачынаеш гульню, ты неяк, скажем так, чаканні у мяне няма чакання ў гульні, можа таму гэта не так уплывае. Типу, ну ты не ведаеш, колькі яна будзе займаць, можа ўжо без розніцы, таму не заўважна, калі ў пачатку шмат усяго. Але ж у персоны наадварот, яна неяк чым далей, тым больш яна запавольваецца і неяк расцягвае ў часе некаторыя моманты. Я говорю про третью персону. Пятой персоне хутчэй не. Я скажу, што не. Але я ж не упэўнены, я быў зацікаўлены сюжэтам, мне вельмі цікавы быў сюжэт. Так, галоўна зараз не змёрзнуць нахрен. Здесь павінен быць выхад да этой вышкі. У папярэдні раз тут хадзіў не воўк, а мядзведзь. Нам лепей яго не сустракаць. Вось, радыёвышка. На самом скайз справляецца 500. Дзякуй, вялікі. Оу! Яго тут не было раней. Я упэўнены, я правяраў тут. А я ўвесь сюжэт уважаў, што Маргана яна. Там жа ж гэта некалькі разоў падымаецца, гэтае пытанне. Тыпу, я сам лічыў, што гэта яна, і персанаж галоўна лічыць, што Маргана гэта яна, але Маргана лічыць, што ён. Так, фэшфэйр. Добра, што тут цёпла. Патрон для стрэльбы, рэвальвера. Мне падаецца, цікадзёр я свой пакінуў. О, там быў энергетычны батончык, я яго прапусціў. Тут магла быць, як галоўная персонажка сказала, што гэта можа быць Моллі. Моллі я забіла яго. Лыжная куртка. Наколькі памятаю, не, у мяне значна ўсё лепей. Кава, корм для собак, арахисовая паста. Палево для ресторана. О, контейнер jeszcze. Całość od mnie. Jest korystny.
може. Я ж сказав, що тут може бути радіо. І я нічого подобного на радіо не бачу. Looks like this has been here a while. Тут шмат патронів. Назадка на столе. Сразу не зауважил. Запіс Жихара Утешної долини, частка 3. Це відбулося падчас завеї, тому ми не даведаємося, що за холера там здарилося. Відомо тільки одно, а чаши тепер одрезані. Тисячі тонн каменів відділяють нас від остатньої частки в ріки Медведя. Землетрус? Махчима. А, ось на радіо не зауважу. Окей, зрозумів. Зараз ми додадим палива у ліхтар. Угу. Не працює. Я не здивлений. Well, that trip was a waste. Яна не ведае, што яно працуе падчас поўначнага ззяння. Some shut-eye. Strike off for the mine Father Tom mentioned in the morning. It's time to say bye to Pleasant Valley. Huh. Radio. Паўночнае ззянне It's working. пачалося. Why can't I get anything? Come in. This is Perseverance Mills. Hello? Come in. Hello? Can anyone hear me? Is this the radio station at Perseverance Mills? Can you hear me? We need help. There's some kind of quarantine situation. Hello? Mackenzie. What do you mean quarantine? Mackenzie, is that you? Is there a doctor with you? We need a doctor or medical assistance, anything. I can hear him, but he can't hear me. We're cut off. You're alive. Damn, Mackenzie. You're alive. And on your way to Perseverance Mills. I've got to get there. Вона почала зараз передачу з другого епізоду. Electricity must be reacting to the lights in the sky. Зараз я не ведаю про паўночнае ззянне. What is it, Molly? We have a lot in common, you and I. How's that? We both left our men behind. We both like to be alone. We're both hiding from our pasts. I don't know what you mean. Yes, you do. I didn't kill him, you know. I wanted to. So many times. I just never had the courage. And as bad as it got at times, at least I wouldn't be alone. Being alone would be worse. That's what I told myself. I don't judge you, Molly. I didn't kill him, but I may as well have. I watched while the wolves surrounded him. I knew what was coming. I had a rifle in my hands. I could have helped him. Molly. It all happened in slow motion, you know, like a ballet. It was so quiet and confident, like there was no other way in it. And I just stood there, frozen. He was yelling at me to shoot. I couldn't. They circled. And then they were on him. Like a force of nature. Molly? Why are you telling me this? Because it's important for someone to know For someone to know what? that I don't regret it. Not for a second. The convict. Outside with the arrows in his back. That your handiwork too? Yeah. They're all gonna pay now, Astrid.
Who are? All of them. We've been in the background, in the shadows, invisible, overlooked for too long. Not anymore. I'm not sure revenge is the answer, Molly. Maybe not, but it'll do for now. Feels good to be on this side of the hunt. So I'm making up for lost time. Take care of yourself, Doctor. You too, Molly. Tell me one last thing. Your pilot. The one you left behind. You one of the good ones? Yes, he is. But things are complicated between us. Let's just say I wouldn't want to find him with an arrow in his back. Then I hope to never meet him. It's been good talking with you, Astrid. For a little while, you took the loneliness away. I hope you find what you're looking for. I hope you can help those people up in Perseverance Mills and find some peace for yourself. Thank you, Molly. I hope you can find some peace too. Так, мы зараз пачулі перадачу з радыё яе мужа, які гэта перадача з другога эпізода. Калі зараз мы засінхранізаваны, то яе мужа яшчэ шмат часу. З-за гэтага, наколькі памятаю, ён... Так, мы сабралі... Так, пачакайце-ка. У гэты момант мы пайшлі на дамбу. То бок магло павінна прайсці дзесьці ад 1 до 5 дзён, прыкладна. З гэтага моманта, калі на Маккензі нападуць. Мы прыкладна у аднолькавай частцы зараз гульні знаходзімся з ім. Добра. Яна ўжывіла ў гераіне чып, як яна ведае старца стацыянарных тэлефонаў адсочвае. Ніяк. Гэты тэлефон адказвае, яны ўсе тэлефануюць. То бок усе і паўсюль. І яна проста пачынае тэлефанаваць. І мы падабаем дзесьці каля любога з тэлефона. Яно нават ужо скончылася ўсё. Вельмі хутка. Так, пакінуць. Гэта нам літаральна ісці назад увесь шлях. Будзем глядзець за надвор'ем. Бо пры дрэнным надвор'і нам лепей ісці па дарозе, як мы шлі сюды. Пры добрым надвор'і мае сэнс зазірнуць вось сюды і паспрабаваць выловіць рыбу. І, судзячы па гуку, хутчэй за ўсё мы пойдзем па дарозе. Окей. Зараз сагрэемся, зазірнем на вуліцу. Неблагая ідэя, можа, была бы адпачыць да раніцы. Давайте да раніцы адпачнем. Энергія нам спатрэбіцца. 10-4 гадзінкі. Лепей сябе адчуваем. Дзе наша ўся ежа? Пайшла арахісовая паста. І вода. Это сам пачатак раніцы. Давайте, надвор'е. Мінус 33, нават горш, чым было. Мінус 34 і мінус 27 ад ветра. Мінус 35. Температура паветра. Не, знаете, ведаеце што? Мы просто пачакаем внутры. Не. У такое надвор'е. Паспім яшчэ, можа, гадзінку? Паўтары. Можа, больш шанцавала надвор'ем. Так. Але зноў жа там нават нас папярэджвалі, што будзе завея, і вось завея надышла. То бок гэта, хутчэй за ўсё, тая завея, пра якую пастар і гаварыў. То ўсё будзе даволі дрэнна.
Так. Пробуем. З надвор'ям. Мінус 20. Ну, такое. Добре. Доповолюватися вже не будемо, пойдемо далі. Не в гэты бок. Ці гэта сапраўды Канада? Яны лічаць, што яны каля Канады. Але наконт клёна не бачыў ніякіх клёнаў і аленяў таксама. Побачце, не аленя, а лося. Аленяў мы бачылі. Я блытаю, ці... А, не, нормально ўсё. Десь тут повинна бути тая віровка, по якої я залез сюди. Ось вона. Не ведаю, як по безпеці, але мені подається, у такое надвор'я не рекомендовано по тросах спускатися, в особистості без страховки. Бункер у тым напрамку. Звернем бункера, скарыстаемся ім, каб крыху сагрэцца. Jesus, it's cold. Я быў такі пры такім надвор'і яшчэ баяўся, што дрэвы проста паваляцца і упадуць на мяне. Яны ўсе гнуцца. Дзесьці тут павінен быць бункер. 8. God, yeah. Freezing. Бяспеку мы знець страцілі гадзін за 20 таму. Ну так, были бы адекватными, сидели бы с пастором там у теплыни. Так. Наш план тады просты. Мы не пойдем уже сюды до сажанки гэтай. Мы выйдем на дорогу и по дороге уже пойдем у город. У самім горадзе адагрэемся яшчэ. Адзінае што? Ну так, выбору не той каб шмат. Мы пойдем по дороге сюды и пойдем до рудников. Это все. Мы не будем никуда яшчэ заходить. Пачнем яшчэ гадзінку, скараемся. От медведя. Осторожно, Джонни, медведя на дрэвах. Добьемся неяк, я думаю. З'едем яшчэ что-нибудь. Дойдем эту арахисовую пасту. Любые додатковый килограмм дае нам хуткасці больш, таму позбаўляемся чаго можам. Яшчэ можна нешта з'есці. Проверяю всю зброю. У нас усё яшчэ да халера патронаў да рэвальвера. У нас 26 патронаў да стрэльбы. Ну і яшчэ хапае да сігнальнага пісталета. Рэвальверам лягчэй за ўсё ад ваўкоў адбівацца.
Неяк частка за жонку складаней, я скажу, што хутчэй частка за мужа вельмі лёгкая. Занадта лёгкая, таму што нават трошачкі сюжэтка трошкі ламае, скажем так, стан выжывання. Бо гэта зразумела, гэта зусім дзве разныя рэчы. Ты не можаш іх, ну, па тыпу, поўнасцю аднолькавымі зрабіць. Табе трэба неяк прыдумаць і выкручвацца. Добрыя прыклады сабноціка, напрыклад. Але тут атрымліваецца так, што на механікі выжывання, дзе самае карыснае, што ты можаш здабыць, гэта літаральна вось адзенне, якое на зараз на нас, гэта такое шчасце у выжыванні. Гэта немагчыма. Ну, то бок, такое надвор'е, і ты, ну, ты халодны ўжо, ўсё. Такую дыстанцыю, як я зараз праходжу, гэта ненармальна хадзіць. Ты павінен ведаць, што ты хутчэй за ўсё атрымаеш абмаражэнне за нават невялічкі пераход у такое надвор'е. Надвор'е, нагадваю, мінус 39, мінус 29, мінус 39 тэмпература паветра, вецер яшчэ дадае мінус 29. Гэта мінус 70, якія трэба кампенсаваць хоць неяк. З нашым адзеннем мы адчуваем гэта як на мінус 29. З 70. Адзенне са скуры воўка, это амаль, ну, я не памятаю, як зараз, не ведаю дакладна, як зараз. Але раней гэта было адно з найлепшых, што ты мог увогуле апрануць. Вось, а мы тут яго проста ў пячоры знайшлі. Ну, гэта немагчыма, гэта па тыпу табе амаль увесь працэс твайго стварэння гэтага адзення замяняе. Так, нема сэнсу хавацца ў машыне, так? Мінус 33 звонку адчуваецца як мінус 8, нягледзячы на то, што мы хаваемся ў машыне. Няма сэнсу хавацца ні ў чым. Ідзем да горада, хаваемся ў не царкве, а каля пастара хаце. Ось. І ў выжыванні ты плануеш кожны свой крок, і ты вельмі шчаслівы ад таго, што ты знайшоў нешта, ну, па тыпу, альбо карыснае, альбо ты кожны момант думаеш аб тым, як ты замёрзнеш. Гэта пужае цябе, гэта напружвае, гэта і стварае саспенс гульні. Гісторыя трошкі не аб гэтым. Ну, і гэта зразумела, бо тут альбо рабіць арыентацыю на адно, альбо на другое. Я не кажу, што гісторыя неяк чымсьці дрэнная. Зразумейце мяне карэктна, мне падабаецца гісторыя. Вось, проста гэта два розных, скажем так, геймплея і два розных адчування. Ім патрэбна было даць нам нейкую магчымасць, каб мы дакладна змаглі перасоўвацца паміж месцамі, то бок даць нам зброю, калі мы жадаем. І ім патрэбна для гэтага ёсць гэтыя квесты аддаць рэсурсы, каб мы займаліся зборам рэсурсаў, каб мы думалі аб гэтым. Это наши зубы клацают? Альбо проводы. Так, мама дайшли, все добре. Я на сярэдняй складанасці праходжу, так. Гэта нават і лічу мінусам сваім. Але я глядзеў, у мяне няма магчымасці толькі новую кампанію альбо пачаць эпізод новы на новай складанасці. Зноў жа, я бы лепей на высокай складанасці праходзіў, напрыклад, выпрабаванне. Таму што, скажем так, калі ты прайграў у выпрабаванні альбо у выжыванні, гэта як частка працэсу адчуваецца. У гісторыі гэта не адчуваецца як частка працэсу. Гэта хутчэй па тыпу, памылка, трэба яе выправіць. Ну, по типу, ты не атрымліваеш далей гісторыю, ты не працягваеш, табе трэба было захавацца. Я не малачынка, таму што я не захаваўся ў пэўны момант, і мне трэба перапрайсці апошнія 2 гадзіны. Бо памылкі тут у гэтай гульні пры бягучым зараз балансе памылка можа быць па тыпу некалькі крокаў назад яшчэ, што на вельмі высокай складанасці ты проста не можаш прайсці гэтую дыстанцыю. Зараз, напрыклад, у такую завею здабываць сабе новы рыштунак, это такое самазабойство.
нельга ў пробаваннях выбраць складанасць. Тым больш. Гэта тады аптымальна, што ў цябе ёсць нейкі задуманы адразу варыянт складанасці. Гэта, мне падаецца, ідэальны варыянт для такіх гульняў. Ну, нам трэба тут просто адпачыць, у нас варыянтаў не той, каб шмат. Калі б у сюжэце было такое выжыванне на максімалках, то мы б сюжэту не пабачылі. Так, гэта тое, што я спрабаваў распавесці. З-за таго, што гульня спрабуе, скажем так, дасягнуць розных мэтаў, ёй па-рознаму патрэбна рабіць тэмп і рабіць па-рознаму рэчы. Так, зноў ядзім. Я так разумею, завея гэта ніколі не скончыцца, гэта сюжэтная завея, да якой мы рыхтаваліся папярэднія некалькі стрымоў, таму я бы нават не чакаў, што ўсё лепей стане. Прыклад добрага сумяшчэння сюжэту і выжывання, прычым у гульне, у якой не вельмі такі ціск на выжыванне ідзе. Гэта Сабноціка, я ўжо трохі гаварыўся пра яе, але там ты абмежаваны сваім выжываннем і, скажем так, паляпшэннем свайго становішча тым, што ты, калі прасоўваешся далей, ты не выжываеш кожны момант, а ты больш займаешся даследаваннем. То бок гульня хутчэй на нейкай таямніцы пабудавана, чым на выжыванні самім. Але гэта можна назваць усё ж такі выжываннем, ну, таму што ёсць базавыя нейкія элементы выжывання. У The Long Dark усё ж такі ціск ідзе больш на выжыванне, і гэта, скажем так, тут іншае кола геймплею, у якім ты ўдзельнічаеш. Тут самае адчуванне ў тым, што ты нішто не можаш супрацьпаставіць гэтаму надвор'ю. Большасці надвор'ю, чым жывёлам, альбо чамусьці яшчэ. Твая пагроза не нейкае невядомы монстр. Твая пагроза гэта замёрзнуць, не паесці, не папіць вады. Вось гэта твая небяспеца. У Сабноцікі гэта праходзіць праз першыя 15 хвілін. Табе ўжо без розніцы, ну, усё ў парадку. Няма невялікай патрэбы ў ежы альбо вадзе. Мы так рыхтаваліся, што замест таго, каб перасядзець у вясковым клубе, пацягнуліся далучацца да інтэрнэту. Ой, якраз як надоечы на скідках купіла, трэба паглядзець, яшчэ не паспела. Я прайшоў першую, я вельмі рэкамендую першую Сабнотіку. Ну, і там, хутчэй, Below Zero лічыцца як DLC. Я Below Zero не прайшоў, але не таму, што ён дрэнны, ён, скажем так, гэта лепей абмяркоўваць гэта з тым, хто гуляў у арыгінал. Але гэта не пра выжыванне, ўсё ж такі збольшага. Гэта пра таямніцу, пра зацікаўленасць у тым, што будзе далей, і гэта цягне вас скрозь гульню. І вам цікава карыстацца механікамі крафта, як бы гэта не гучала, мяне у пэўны момант задзяўбалі розныя выжывачы і крафтавыя гульні, нават па тыпу як The Long Dark. Гэта трошкі адайшло мне, я проста перагуляў у пэўны момант. Землятрус. Яшчэ адзін землятрус. І Сабнотіка была тым момантам, калі мне ўжо здзяўбло такога плана гульні. Але, ну, калі у цябе літаральна акрамя крафту нічога амаль няма ў гульні. Але ж там сумяшчэнне ёсць, і яно вельмі ўдалае. Гэта складана аб'ясніць даволі. Бо ёсць сюжэт, які гаворыць вам, табе патрэбна дабрацца туды-то. Вось туды.
У тебя просто есть место, якое ты збираешься добраться. Як ты тут доберешься, твоя праблема. Як ты праблему будешь это вырашаць, ты вырашаеш. Гульня па крыху разгортваецца, і там ёсць на працягу ўсёй гульні вас пераследуе таямніца. Так, ваўкі. Якую вы спрабуеце неяк вырашыць і даведацца, што будзе далей. Дзе вы? У мяне няма часу, ваўкі. Можна зарадзіць просто пару патронаў. Все, яны сышлі. Ідзем у гару. Перазарадзіць патроны. Базу будаваць можна нават не адну. І што цікава, яна не абавязкова, і ў той же самы момант гэта вельмі карысна мець сваю базу. Так, але зноў жа, гэта цікавае сумяшчэнне. Гульня, якая спачатку рабілася як выжывач і будаўніцтва базы, пераўтвараецца вельмі добра накладзены сюжэт паверх гэтага, і табе цікава пабудаваць базу, якую звычайна проста мэта была толькі пабудаваць базу, а тут у цябе ёсць мэта, навошта ты гэта робіш. Белую зіру трошки навей, мне сподобалось больше нейкі механікі, было цяжка потом у аснову гуляць. Цікава. Я скажу, что лепей паспрабаваць все ж таки з першай. Вось, бо... Вось он закінуты руднік. Я могу сюды схавацца. Справа ў тым, што разлетаюцца цешна далей, пераканаць, што выканаю ўсе заданні і даручэнні першым даследаваць шахту, вы не здолееце вярнуцца назад. Мы ў такое надвор'е ўсё роўна не будзем нічога рабіць звонку. Добра. Парада, не будуйце базу цыклопу. Добра. Карацей, скажем так, Evil Dive, ты літаральна мае думкі наконт абодвух частак і гаворыш. Я просто іх не выказаў яшчэ. Сэнс такі, калі вы пагулялі ў адну, другая вам не прапануе нічога новага. Таму не мае аніякага... Яна амаль не мае аніякага сэнсу. Амаль. Там ёсць нейкія моманты, якія могуць быць цікавы, вам можа спадабацца, можа быць. Справа ў тым, што калі вы прыйшлі адну, другая вам не падарыць нічога новага. Другая не лепш за першую. Яна такая же. Яе праблема толькі ў тым, што яна такая же. Калі вы пройдзеце другую раней, чым першую, магчыма, будзе тое ж самае, што і ў Evil Dive. Па тыпу, вам першая просто не дасць нічога новага, можа... Тым больш, што другая адразу паліць увесь сюжэт першай. Амаль адразу, па тыпу, у цябе ўжо ёсць тое, што з'яўляецца таямніцай, галоўным сакрэтам папярэдняй часткі, другая выдае вельмі лёгка. Першая цягне час, таму у вас ёсць большее адчуванне насычэння. Вось. Маё меркаванне лепей паспрабаваць першую, таму што яна цягне таямніцу трохі даўжэй. Каб яна не ўвалілася. Будем пратрымлівацца правага боку. It's mine, all right. The air is thick. Нет, хутчэй за ўсё нічога карыснага не знайду, але можа мае сэнс сабою трохі сабраць вугля. І ён даволі добра паліцца. Кавалкаў 5, і нам гэтага надоўга хопіць. Нават закрылі праход тут. Добра, што я ўзяў з сабою і шмат паліва для ліхтара. Літаральна тут усё разваливаецца. Так, там заколочено. Нема сэнсу ісці. Зайца црус. Галоўнае, каб нас тут зайцем не завалило.
Так, на варштаті. Я хочу за все нічого такого корисного я не вмію робити, так? Ні, я не вмію. This stuff will come in handy. Я не буду так казаць, я быў зацікаўлены першай пасля другой часткі, пры тому що я ведаў гісторыю першай. Яны гуляюцца аднолькава, але дадаванне нейкіх элементаў не страціла ў мяне жаданне прайсці 1-2. Яно не тое, каб ёсць вялікая перавага. Па тыпу няма такога, што па тыпу, о, першая лепей за другую. Там такое просто адсутнічае. Яна літаральна збіраецца абваліцца надо мною. І гэта не вельмі карэктна будзе назваць. О. Не ўжо. Ау. Nothing broken. Still breathing. Я здзіўлена, што я на сябе нічога не зламала. Так, Так, боль. Боль суцішальная нам патрэбна. Так, яшчэ перавяжам сабе. Першая больш пра глыбінныя прыгоды, а другая прыгода на паверхні. Так, не магу нічога дадаць, гэта так. Фэйр. Мне не тое, каб патрэбны быў. You probably duck under those rocks. У нас хапае святла проста ад нашага ліхтара. Наконт ліхтара. Колькі у нас паліва? Яшчэ хапае, будзем карыстацца ім. То, каб нам ён быў вельмі патрэбны, давайте паглядзім. О, не, нам патрэбны ліхтар. Я буду ім карыстацца. Так, правы праход завалена. Выбору няма. Быць асцярожным, добра. Так, я гэтага не дагаварыў. Яна ёсць, з'яўляецца, яна не з'яўляецца другой часткай, яна з'яўляецца дадаткам. Я перабіла гульня мне распавесці. Я не ведаю, ці ёсць планы ў распрацоўшчыкаў сабноцікі на нейкае па тыпу пашырэння гульні нейкае. Ну, па тыпу не пашырэнне, можа на другую частку. У іх былі... У іх заняло шмат часу зрабіць першую частку, і таксама Белаўзіру заняў. Таксама даволі шмат часу, нягледзячы на тое, што шмат чаго у... Большасць асетаў, напрыклад, выкарыстоўвалася механік таксама з першай часткі. І рухавік той же самы. Ну, там трошкі, можа, новая версія Unity была. У астатнім... Спадзяюся, не разваліцца зноў. Метэйгоры адпраўляю яшчэ 1000 на Void Bastards. Дзякую вяліка. Void Bastards уже павінен быць даволі высока. Мне што я не магу зараз паглядзець, але мне падаецца, можа, 3-4 месца. О, тут быў ліфт. Можа, ён і працуе зараз паўночным зяннем? This elevator looks like the only way out of here. Давайте доглядзім трошечки паблізу. Што увогуле ёсць. Ліхтарык. Я памятаю, што ён важыць нармальна. Давайте This will возьмем. come in handy. Зараз паўночнае зянне можна скарыстацца ім як продкам электрычнасці. О, электрычнасці святла. Яшчэ вады.
Плюс фішальны будзе карысным, павязкі таксама. Я возьму, можа, яшчэ тканіны трохі. Здаецца, яна ў мяне амаль скончылася. Тут ёсць яшчэ што даглядаць, але я не ўпэўнены, што мае сэнс, бо гульня настойліва гаворыць мне, што трэба ісці далей. Пройдь ліфт. Я так разумею, што мне трэба згарэлы засцерагальнік. Зразумеў, хутчэй за ўсё ліфт сам па сабе не паедзе. Добра, давайте даглядзім, гэта ўжо ліфт. Ён хутчэй за ўсё зараз у дрэнным стане. А яму бачна, але ж думаў, што можа ён працуе ўсё ж такі. Так. Так, каб штосьці карысна ў гэтым баку. Добра, тады мы можам... А мы можам тут падняцца, не? Падаецца, можам. Вось, не патрэбна было абыходзіць нават на тое ўсё. Засцерагальніка няма. Гэта мы ўжо ведаем. Эта вся шахта павінна разваліцца ўжо даўно. Такімі землятрусамі. More dead ends. Так, нема праходу. А калі я паспрабую ўвайсці, зачынена. Патрэбны болтарэз. Ці там можа быць нешта, што мне патрэбна, я нават не бачу. Не выглядае. Пойдем шукаць болтарэз. Так, дзе мы ўвогуле? Мне падаецца, туды будзе шлях. Пратрымлюся левага боку. Зараз паспрабуем зразумець, дзе мы ўвогуле. Тут могуць быць засцерагальнікі. Ёсць. Business. Сур'ёзна? А, тут гэта частка электрычнасці адрубілася. Тут лагічна, мае сэнс. Зараз то пытанне да ўладальнікаў каточкаў. Вашыя коткі таксама патрабуюць сядзець побач і глядзець, як яны ядуць. І гэта толькі мой кот такі псіхічны. Мае не патрабуюць, але ў мяне два, і тут хутчэй адбываецца такі момант, што ў іх канкурэнцыя. Па тыпу, калі ты не з'едзеш сваё, то іншы кот з'есе. Пакуль жахаў яшчэ ўсё ў парадку у нас. Трохі нагнятаюць. Але ж у гульні пакуль мы не сустракалі нічога такога, што было бы не надвор'ем, скажем так, з пагроз. Вок-бітбоксер бы гэта быў самы моцны такі момант. Probably useful. Можа яму патрэбна наоборот, каб ты была каля свайго кота, ну так от патрабуе, каб яго якраз таки была канкурэнцыя по тыпу, блин, так не цікава, мне патрэбна змагацца за сваю ежу. Ау, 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 ау. Опекся.
Так, з двома катамі гэта так і працуе. Два ката прасцей, чым один кот. У мяне быў один кот. Так, у нас усё яшчэ пячэ. Более суцішальныя. І яшчэ павязка. Балюча, я зразумеў. Усё павінна быць добра зараз. Так. Трэба кантраляваць. Так, мы назіраем, але трохі навучылі. Бывае такое, што яны адзін аднаму перашкаджаюць, хутчэй за ўсё ў адзін бок заўсёды ідзе. Хлопчык перашкаджае дзяўчынке. Есть, але у асноўным усё ў парадку. Мы нават у пэўны момант перасталі за гэтым сачыць. Ой, зараз хутчэй праблема ў тым, што наша котачка не вельмі добра ясе, бо у яе зараз яна на дыеце, і хоць яна зараз адчувае сябе лепей, але есці яна менш і павольней. Тут электрычнасць я ніяк не выключаю, так разумею. Кожна можа ганяць кожную. Так, субардынацыя гэта складана. Так, гэта я вяртаўся зноў сюды жа. Не упэўнены, тут на гэтым шляху я яшчэ не быў. Альбо быў. Не, у меня ёсць болтарэз. Давайте паспрабуем на гэтай дзвяры. Ёсць яшчэ засцерагальнік. This stuff will come in handy. Шмат фальшфейраў. Хутчэй за ўсё гэта замена майму ліхтару, калі б у мяне паліва не было. Быў бы варыянт аглядаць тэрыторыю без неабходнасці прынесці нешта з сабою сюды. Але... Так, гэта засцерагальнік. Я не памятаю, чаму мне столькі шмат іх патрэбна. Мне падавалася, там толькі аднаго і хопіць. Але з ім возьмем з сабою. Можа больш усё ж такі, я ж там не ўсе хады праверыў. Можа мне больш засцерагальнікаў патрэбна. Можа гэта неяк уплывае. Давайте яшчэ раз схожу, праверыў усе вуглы там. У кожны кут свой нос засунуў. Вось, заменіце згарэлае перагара... Так, 3 сказано, што трэба заменіць. Так, падымаецца ўверх. Я что-то не забрал засцерагальнік? Я же літаральна упэўнены, што я кранаў вось тую. Так, я не кранул. Забрали. Тут таксама мінус электрычнасць. І схоўню я праверыў. Так. Да я ўжо тут па вадзе магу прайсці далей. Вось тут яны і перагарэлі. Вось гэта хлопец з болтарэзам. А калі я пастаўлю нармальны сюды? Ёсць тут. Другі павінен быць вось тут.
Але я нават не бачыў, дзе трэцяе месца. Можа, далей яшчэ? Не падаецца, я зараз просто вяртаюся. Я зараз шукаю апошнія спаленыя гэты ток. Так, не, там усё нормально. Гэта мы ўжо вярталіся дакладна. Што у нас па ваге? 41 килограмм, нешта занадта. Полтары з 1,5 килограмма, ну, гэта зразумела. І яшчэ я набраўся вуглю. І яшчэ ліхтарык. Ну, зразумела, адкуль у нас 5 килограммаў. Так. Я не ўпэўнены дакладна, дзе шукаць апошнія. Зараз, можа, з іншага боку элеватара гэтага. Можа, я дзесьці на відавочным месцы не заўважыў. А, ну вось. Так я і сказаў. Гэтага павінна хапіць. Давайте выкладзем гэтае спаленае, бо навошта яны ўвогуле патрэбны. А вагі ўсё лепей не стала? Паедзем хоць штосьці тады. Працуе. Цудоўная работа. Мы так до самой поверхни, я так разумею, доедем. Не, не до самой поверхни. Неужели электричность включилась и все? Так. Може, уже полночное зяние скончилось и все. Як працуе электрычны ліхтар у гульне, толькі падчас паўночнага зяння ён працуе. І не то, каб гэта моцная рэч была. Ён добры, ён добра асвятляе навокал усё. Але сэнсу ў яго акрамя паўночнага зяння няма ніякага. І гэта 1,5 кілаграмы, або колькі ён там важыць. Нейкую шалёную колькасць. Кілаграм ён важыць. Я бы ад яго пазбаўляўся, але що... Пакуль што прытрымаем. Ён зараджаецца, ён падчас паўночнага зяння яшчэ падзараджаецца. Бо калі ў яго энергія скончылася, можна яшчэ пачакаць. І ён напоўніцца зноў. Але зноў жа, толькі паўночнае зянне, то бок раз у некалькі дзён, калі пашанцуе. Дровы браць не будзем. Ну, возьмем. Скура. Давайте возьмем. Метаігоры, я скажу нават, што з коткамі трэба наадварот усё рабіць па коткаваму фэншую, тады яны менш... менш праблем у вас будзе, калі у вас пакой будзе больш зручны для котак. І надвор'е нават лепей стала, я так бачу. What the hell?
Это киты. Это The литерально world все. is changing. It's changed. The aurora, the weather, wildlife. It somehow feels like Mother Nature is crying out. Or maybe she's warning us of what's to come. People like Molly or Father Tom or the crash survivors. They're just the ones left behind. Damaged people. The hopeful and the hopeless. What will this new world do to them? Will it make them harder? Will it break them? I'm not sure I can help them. And I don't know what I'll find when I get to where I'm going. But what I do know is this. Mackenzie is alive, and he's heading to Perseverance Mills. And that means I have to get there before it's too late. I may not be able to stop this darkness from coming, but I'll be damned if I'm gonna let it happen without a fight. Канец трэцяга эпізода. Прыкладна, калі муж чакаў гэтай самой аўроры паўночнага зяння, то атрымліваецца канкрэтна ў гэты момант яго і ўзялі ў пастку. І зараз яго там чалавек збівае і пытае, які код ад сейфа, не сейфа, а кейса, які ён нёс. І гэты код ведае толькі жонка. Гэты сейф належыць, не сейф, выбачце, кейс належыць вось Астрид, за якую мы зараз гулялі. Некаторыя тумбачку рухаюць, што катушку на шафу не залезьце. Гэта ўсё яшчэ я лічу, што я раблю больш зручна. Гэтая тумбачка ўсё ж такі яму горш будзе таго, што ён будзе залазіць на тую шафу. У нас ёсць шафа, на якую яго ёсць магчымасць залазіць. У іх абодвух. Або кот разнясе кватэру, або ты ўсё пахаваеш у шуфляды. Так. Усё на сваім месцы затое апынаецца. Яшчэ вельмі рэкамендую чайлдлокі на розныя паліцы, там што зачыняецца, вельмі карысная рэч. Як вось дзіцяці тое ж самае па тыпу зачыніў, бо пралезуць. Адчыніць і пралезуць. Так. У нас хапае часу, у нас яшчэ толькі паўстрымы. Мы зараз пойдзем у 4-й эпізод. Гэта 4-й эпізод не апошні, але апошні з тых, што ёсць. У гульне ўсё яшчэ не выйшаў 5-й эпізод, то бок калі мы нават пройдзем 4-й эпізод, то мы хутчэй за ўсё прыпынімся з Лаундарах і пачакаем выхада яшчэ 5-га. Паглядзім, як пойдзе. Мне няма надзеі, што яны выпусцяць неяк, напрыклад, у гонар мяне скончвання 4-га эпізода і адразу яны выпусцяць 5-й. Будзе вельмі добра, калі так пашанцуе, але ж я не вельмі спадзяюся на гэта. Давайте пераходзім адразу да 4-го эпізоду. You think they put me on that bus for my good behavior? That's the bus to Black Rock. Black Rock? Yeah, you know. Black Rock Federal Pen. Where they put the worst of the bad people. People too bad for the mainland. Hello? Is this the radio station at Perseverance Mills? Is there a doctor with you? You need to take my message. You need to deliver it for me. It's important. Ask for Atwood. Atwood. Got it. What's the message? Wintermute. Just that. Atwood will know what it means.
What's in the case? I have no idea. Should I show you what happened to the last person who lied to me? She didn't look so pretty after I was done. She? Well, don't worry, pilot. You'll be with her soon. Why do we have to carry this sack of shit? He's heavy as hell. Shut the fuck up. Mathis says carry the asshole. We carry him. They're getting closer. You hear about what happened to Leclerc? Don't believe everything you hear, dumbass. Arrow in the chest, man. The chest. No wolves be doing that. Really? Wolves don't use bows. You figured that out all by yourself? Piss off. Something's hunting us out here, and it ain't just wolves. Mathis will figure it out. What the hell we even doing out here? Remember the plan. First we get daughter out. Donner, that crazy fucker. This is bullshit. Shh. He's coming back here. Order. Hey, Mathis. He's finally awake. Well, well. He lives. No thanks to you. Turns out you have a damn hard head, pilot. I told you I was stubborn. Woman. Oh, you mean the one you asked about in the dam? Yeah. She's still there. Won't be going anywhere soon. You bastard. Relax, Mackenzie. She had nothing to do with you. How do you... Just some old lady lost in the woods. Wandered into the dam when I was there. She saw me and wouldn't stop screaming, so I shut her up. Monster. Oh, you have no idea. Why are you so worried about her? It doesn't matter. Could it have anything to do with this? I told you I have no idea what that is. Well, it's okay, pilot. We'll find a way to open it very soon. And then we'll both know what's inside. Hey, Mackenzie? Yeah? You look like shit. Shit, Mathis. How long we have to carry this heavy bastard for? Shut up, man. That heavy bastard may be our ticket off this rock, so carry him. And like the man says, shut the fuck up. They found us! I need a weapon. Come and get some, you fucker! Got to move. Nie haleruję, on brutalny. Au. Au. Tak, je skoknął z gary. Can't let them find me.
Need my hands free. Добро. Я ему жывы. Захаваемся. Гэта рафт? Не, гэта кіберпанк. Ты мяне заўважыць? Нема. Мы можем нам отходить, и связали нам только руки. Хочешь, уходим отсюда? Я не хочу, все могут просто просочить нас. Я бы... Добре, не стратили мои кроки. О, я чую когось напереді. Have to stay out of sight. Мы будем осторожными зараз глядеть. Есть кто сверху. Where did he go? You better get him, or there'll be hell to pay. Я чую їх вельми близько. Але не бачу. І довго не чуйно. А чому ми вже оторвалися? Вельми близько. Nothing but those fucking wolves. I need a smoke. Never mind the wolves. We gotta find him fast. What the hell? Let him run. He won't get far with those wolves hunting him. Look, you dumbass. Mathis says the pilots are taking off this damn island. Don't you want to get back to the mainland? But Eller, the arrow in the chest, man. Let's go find this guy before Mathis loses his temper again. You know what he's like when he's angry. Let's go. Between Mattias and the wolves, I have a bad feeling about this place. Який он брутальны яшчэ такі. Я буду просто назіраць за імі. Не схавацца дзе-небудзь, калі у выпадку, калі яны азірнуцца. Не-не-не, мы будем глядзець. Так. Потім тут. У нас усё яшчэ. Зламанае рабро. Уф. Зламана 48 гадзін патрэбна аднаўленне. Сцяжэнне запясця і боль. А ўсё гэта нам патрэбны более суцішальныя павязкі. Чыма да этого. Справа ў тым, што на гэтых вязняў палюе Моллі, персанаж з папярэдняга эпізода. Але яна з намі не знаёма, она знаёма толькі з нашай жонкай, былой жонкай, Астрид. Яна ў асноўным выкарыстоўвае для гэтага лук. Ёсць верагоднасць, што зараз мы сустрэнем Моллі, якая нас і застрэліць. Калі нам не пашанцуе. Але нават калі мы сустрэнем і яна проста нам адпусціць, яна дакладна сама не ведае, як... Ну, мы не зможам паследаваць за жонкай.
Бо там усё заваліло ў шахце. Спадзяюся, мы не у уцешнай даліне. Хутчэй за ўсё небо не нагадвае нічога такога. Старая хата. Rusty saw blade. О, Might be sharp. ну хоць гэта мы зрабілі. Нічога няма. Мы зможам ось там забрацца. І такі хопа, в'язні, у твар. Ага, як чув. Ау. Looks like I finally found a use for your metal case. We have unfinished business, pilot. Stick around. І ось гэта эпізод, які выразаецца на твічы звычайна. На запісах. Таму што правоў на твічы трансляваць гэтую музыку няма. Now the pale morning sings of forgotten things. She plays the tune for those who wish to overlook the fact that they've been blindly deceived by those who preach and pray and teach. But she falls short and the night explodes in laughter. Я так там, магчыма, толькі далучыўся. Мы пачынаем 4-й эпізод The Lone Dark. У папярэдніх серыях галоўны герой Маккензі прыляцеў са сваёй жонкай, былой жонкай на востраў Мядзвежы востраў. На востраў Мядзвежы востраў, так. І на якім яны разбіліся, таму што ўся электроніка у самалёце сышла, яна зламалася. І ўвогуле не працуе. Абодва сваімі шляхамі з месца падзення яны пралазяць па востраву, прасоўваюцца далей. І зараз мы прыкладна сінхранізіраваліся па падзеях жонкі і Маккензі, Анстрыт і Маккензі. Маккензі зараз спрабуе збегчы ад вязняў, таму што на гэтым востраве знаходзіцца турма. Абодва накіроўваюцца ў месца пад назвай Неадступныя млыны. У Маккензі была з сабой валізка, кейс, ад якой ён не ведае кода. А ў Астрыд, яна доктар, у яе ёсць, гэта яе валізка, яе кейс, і яна ведае код, але ў яе яго няма. У неасутных млынах ёсць нейкі карантын, нешта вельмі дрэннае там адбываецца, але мы не ведаем што, і мы нават не ведаем, чаму Астрыд туды накіроўваецца, а на самага пачатку тут жадала туды трапіць. Чорны камень гэта так называецца турма, з якой збеглі гэтыя вязні. Мы нават адразу ў турме пачынаем. Hear you moving around. Come to the window. We have to talk. Stand on the toilet and you can reach the window. Это докладно добрая идея.
Я лічыў, што чорны камень пад кантролем ўсё яшчэ ахоўнікаў яго. Але атрымліваецца не. Можа, калі выключылася электрычнасць, пад кантроль усё перайшло, гэтаксама падняўся бунт, і яны захапілі гэтую турму. There you are. Well, welcome to the shit show. Okay. So who are you? Unfortunately, I run this place. Oh. That doesn't seem to be working out too well for you. Yes, well, normally I'm on the other side of the bars. Name's Franklin. I'm warden here at Black Rock. And you are? Mackenzie. Franklin, what's going on here? The situation is this. You and I are locked up in here. Mathis and his gang of thugs are trying to break someone out of solitary. We're still alive, for now, so they must need us for something. The power's been out for days, and nobody is coming to help. Sounds about right. Спрабуюць выцягнуць некага з адзіночкі. А ў чым праблема гэта зрабіць? So, Mathis. You know him? Oh yeah, we go way back. He was in for murder on the mainland about 10 years ago. He did 7 and then got off on parole. I was warden at one of the federal pens there, and, well, let's just say Mathis isn't sending me any Christmas cards these days. Any idea what he's doing here? Unfortunately, yeah. He's here for Donner. Donner? Who's that? His son. Shit. So, some kind of twisted family reunion. Mathis is bad, but he's old school bad. Murder, larceny, the occasional heist, and grand theft auto. But Donner? He's a chip off the old block, and then some. So, not a good person. Well, he's locked up in Black Rock, isn't he? Listen, Mathis is bad, but Donner is something much worse. I've seen a lot of criminals in my years, and Donner, he's one of those guys that keeps wardens like me up at night. He's evil to the core. He's the kind of guy they make prisons like Black Rock for. There's no redemption for guys like Donner. They aren't here for rehabilitation. There's no way back to living in regular society again. They just want to destroy the world you and I live in. If Mathis is bad, Donner is biblical bad. Окей. Дрэнныя абставіны. Я так разумею, у адзіночцы сядзіць якраз такі сын гэтага. So, Black Rock? Yeah. Maximum security prison. Built 100 years ago and updated a few times. It's basically a fortress. Out here? You notice the walls on your way in? I was, no. Okay, well, they aren't that high or that impressive, really. You know why? No idea. Because whatever dumb son of a bitch tries to escape from this place has to get through about 50 clicks of brutal terrain full of dangerous wildlife before they can even think about finding a road that leads out of here. Well, but we got here. Yeah, but are you gonna get out? About 20 years ago, a pair of cons escaped. They came back 3 days later, half dead, begging us to take them back. And that was in the middle of summer. I get the picture. Бо калі мы жадаем збегнуць, адсюль нам трэба ведаць, куды мы будзем ісці, які ў нас план. Просто так мы просто не возьмем і не выйдзем у, ведаю, праз дзверы. So, Donner is a very bad guy. Mathis came here to spring him. Tell me again why we aren't dead yet? Well, that's a story. Power went out here a couple of weeks ago now. The backups held for a while, but eventually the cons were able to break out and overwhelm the guards. They grabbed the keys to solitary, went to get Donner, which, well, that would have been the end.
but they couldn't open the gates to solitary. Something has them locked down tight, and it's driving Mathis crazy. It was bad for us. I haven't seen any of the other guards since they locked me up in here, and, well, I fear the worst. And now that Mathis is here? But with the power down, what's keeping the gates locked? There are mechanical failsafes in the system. Keep in mind, most of this jail is pretty old. But that's not the full answer to why Donner is still locked up. What do you mean? Well, best I can tell, they should have been able to break him out by now. But something, or someone, has been getting in the way. You mean there's someone else still out there? That's exactly what I mean. But who? I don't know. But sounds like Mathis is as mad as a hornet because of them, and that brings me no small pleasure. Shit! They're coming. Get back to your bunk. So, pilot, you're back in the land of the living. For now. Yeah, but just seeing you gives me a headache. Well, just seeing you makes me want to hit people. So, Warden, looks like we have a little problem. I still can't get into solitary. You have any idea why that might be? I told you, Mathis, the whole jail is in some kind of weird lockdown. It all happened before you got here. Donner just... Don't you ever say his name. I don't know anything about it. My guys say someone's been tampering with the system. They say it's gotten worse. Every time they take a step closer to breaking into solitary, something new gets in their way. Didn't you used to run this place? Yeah. So you're telling me you have no idea how it works? That's just the thing. Nothing is working the way it's supposed to right now. Bullshit. Stop wasting my time. And stop wasting your time. You don't have much left. Unless we get that door open. Mathis, I don't know anything. Let me jog your memory. Hey, Mathis! Maybe not so hard. Like, we might still need him to get him out. Mathis, he doesn't look good. You're going too far. Clean him up. Oh, shit. He looks bad. Yeah, Mathis is getting worse. This shit with Donner has him half crazy. Half crazy? Ever since the bus crash, he's been getting wild, like a caged animal. How the hell did he expect this to turn out? You remember Montreal, right? Oh, yeah. I mean, remember that place on St. Catherine's with the girl who... Not that, you fucking moron. Remember how Mathis broke out? Oh, yeah. I wasn't there, but I heard about it. Right. You clean up the warden, and I'll tell you all about it. So there was this really tight plan. Mathis had months to set it up. Everyone had their part to play. It was like out of a fucking movie. So we bust out, and all hell breaks loose. We get to the front gates. It's a mess, right? Place is in chaos. And the driver who's supposed to pick us up, he's late. No shit. No shit. So the driver pulls up, like 2 minutes late. Alarms going off everywhere. It's like
The prison guards are coming after us. We're gonna get grabbed at any second. We're yelling at Mathis, "Come on, man, let's go, let's get out of here." And Mathis just stands there, looking at the fucking driver. Looking like he wants to eat the guy. The driver's terrified. Mathis walks over to the van, slowly. We're all jumping in and yelling to get out, and we can see the fucking guards coming. Like, we are done. We need to get out. Mathis, he pulls the driver out of the van, looks back at us, and with this totally wild look in his eyes, just says, "Go." Like totally calmly, but with this wild edge. And he just starts beating the living shit out of the driver. Wow. I knew it went bad in Montreal, but I didn't know that story. Yeah, I mean, we took off. And Mathis, it took 5 cops to pull him off that driver. He cared less about being caught than he did about the driver being late. Crazy fucker. Mathis is not a patient man. He does not like it when a plan does not come together. He does not like to be let down. And right now, his plan for getting Donner out of here is totally fucked. It's just a matter of time before he snaps. Like he did in Montreal. He looks bad, eh? What are we going to do? If he dies, it'll be worse for us because we'll take the heat. We need to get him patched up. Well, we passed some kind of first aid building on the way in. Great. Go there and grab some supplies. No fucking way. You hear all those wolves out there? Don't be an asshole. Go do it. You do it. Why do I have to be the one who... Hey, who went back to look for LeClaire when he went missing? No way I'm going back out there. I'll do it. Did you hear something? I said I'll do it. Let me out, and I'll get the supplies. Nobody's talking to you, pilot. Just keep quiet and hope that Mathis doesn't start paying attention to you. He dies and you guys take the rap. You want that? The rap? Take the rap? Who talks like that? Listen, pilot. Why don't you shut the fuck up? What do you have to lose? I go out there, get attacked by wolves? No great loss, right? Wait a second, man. This is a bad idea. Mathis has plans for this guy. Shut up. All right. You're right. You've been out in the bush all this time. I'm sure you figured out how to deal with a few wolves by now. We let you out. You get the supplies. The warden lives, and maybe we keep Mathis distracted so he doesn't lose his shit on you next time. Understood. You let me out. I get the supplies. The warden lives. Ha! You see? He learns fast. Time to save the day, pilot. Don't fuck it up. Get going, pilot. The warden doesn't have much time left. And in case you're thinking of running away, remember, we still have your precious case. Brutal, deadly cold. How I've missed you. Пошансуємо, може знайдемо стрейбу, вже будемо відбиватися. Ну, добре. Что там есть и донер? Хутчэй все там есть место, где просунуть по типу этой ежу. Повинно быть. Итак, в Монреале было нечто про нейкую жанчыну. На жаль, так, я бачу, что повинно быть в субтитрах. Я не ведаю, хутчэй ўсё няма магчымасці жа кіраваць з твайго боку, калі па типу субтитры показваюцца. Ну, бо типу, гэта ж не відэа, у якім ты таймінг можаш сказаць. Could end up being useful. Зараз, як звычайна, збіраем усё.
Потім розберемося. Що у нас у вуглі по вагі. О, як ми апранути. Херня яка. Зараз літаральна, што б мы не сабралі, ўсё можа быць карысным. Вось гэта больш нагадвае арыгінал, ну, па тыпу выжывання. Калі ў цябе няма нічога. Так, я так і думаў, што некага кіравання па тыпу... Можа быць, там занадта длінная фраза ў тытрах. Можа быць. Але ж зноў жа гэта... Не ведаю. Трэба правяраць. Можа, гэта мне не пашанцавала. Бо гульня проста па нейкай прычыне прапусціла яе. Я багажнікі забыўся праверыць. Ці не, я праверыў тут. А, у мяне няма цвікадзёра. Окей. Што па квесту атрымліваю? Не, трэба знайсці цёплае месца, потым будзем вырашаць, што мы збіраемся рабіць, бо я не збіраюся вяртацца ў гэтую хату. Мяне халяра з імі. Будзе што распаліць. Праз браму я не выйду хутчэй за ўсё, і ключ мы не ведаем ад турэмнай брамы. Окей. Ёсць у мяне квест? Який мой квест? Доберіться до лазарета. Окей. А, тут ёсць нават кірункі. Лазарет управа. Ага. Мапы няма нічога. О, дрэва. О, дрэва, блін. Дзверы. Праважала, што паміж імі двума было нешта. Не-не-не. Там усё ў парадку. Калі б нават сучасная гэта самая суполка. А тыпу, калі нешта паміж імі двумя адбываецца, якая наша справа, правильно? Так, мы ўсё яшчэ замярзаем. Ага, вось лазарет. Але тут яшчэ можа нешта быць. О, там ваўкі літаральна звонку. Але раз ім, у мяне няма нічога, каб адбівацца ад ваўку. Ідзем у лазарет. Воу-воу-воу. Як тут? Як я ўвайду? Там жа воўк. Што ў мяне ёсць? У меня запалки литерально есть. Нічого корисного. Архіўная справаздача. Чорны камень. Ненапісаная гісторыя. Том Б. Эту працу прапанаваў майму мужу сябр, якім мы служылі на флоце. Гэта было ў пачатку 50-х, і справы у нас ішлі не вельмі добра. Як я потым даведалася да іншых жонак, у чорны камень ідуць працаваць нядобрага жыцця. Нам далі невялікую хаціну ў вёсцы побач з турмой. Большасць працоўнікаў жылі недалёка, але не ўсе. Хтосьці намагаўся трымацца турмы як мага далей. Нават нягледзячы на тое, што туды было вельмі складана ездзіць узімку. Я спрабаваў не думаць пра тое, што там адбываецца, але гэта месца змяніла майго мужа. Ён быў добрым чалавекам, проста яму не шанцавала з працай. Як і ў многім у той час, але востраў вялікага мядзведзя ён пакінуў нейкую незразумелую журбу. Я даглядала сад і пісаў лісты сёстрам, такім мне і запомніліся гэтыя гады. Бясконцыя лісты і чакання, калі сезон скончыцца і мы з'едзем. Оп. Хоць штосьці апрануць. Патрон да рэвальвера ё, а больш нічога. О! Хоць штосьці з'явілася.
нас зараз есть фальшфейер, хоць гэта мы можем адагнаць ваўка. This stuff will come in handy. Паліва для ліхтара. Це все добре. Яшчэ фальшфейер. О, мы нават тут сагравацца пачынаем. Добра, пасядзім пакуль некаторы час тут. Глядзім, што ў нас. Няма ніякіх хвароб. Нам трошачкі цёпла, але ж гэта ўсё нам не дапамагае. Так. Шведер кашулю лепей як слой дадаткова апрануць, яна трохі бароніць нас ад вады. Ось так перапранем. Мы можем гэта адрамантаваць. Не, няма. У нас... Чаму не можем? Швейнага набору няма. Угу. Так. Ну, не той, каб шмат варыянтаў. Тое, што знайшлі, гэта і так ужо добра. Ці дабярэмся? Мне падаецца, мы дабярэмся нармальна да лазарэту. Тебе ўвогуле пофіг, так? Я просто змарнаваў свой фальшфейер. Магчыма, я звонку просто абыйду. Дзе? Вось яшчэ прыйшлі. Сябры. Сидзі ад мяне. Ачапіся. Яшчэ, ё-маё. Колькі вас тут? Просто забей. Оп, зачинили двери. Вы там отпочивайте. Своими справами займайтесь. Мне в лазарет потрібно. Тихо там у Джесі. Подзиваєш вовку. Вони зараз зберуться, усі з'їдуть мене. Так, эти двери я могу отчинить. И вось я во внутренней части. Ну, то худшее вообще я могу зайти. Я не фальшфейер. Я же не могу отчинять двери, правильно? Я же волки. О! Тут можно отчинить. Тут надо трохи тепло. Не выглядае, быццам бы яны агледзелі ўсю тэрыторыю навокал турмы. Я нагадываю, што у нас застаецца ўсяго 6 хвілін да канца галасавання на заўтра. Калі вы жадаеце ўсё яшчэ прасунуць сваю гульню, у вас ёсць яшчэ момант, літаральна 5 хвілінчак, 5-6 хвілінчак, у якія можна адну з гульняў, якія вы жадаеце, прасунуць. Калі вы нават упэўнены, што у вас не атрымаецца сёння прасунуць сваю гульню, вы ўсё яшчэ можете працягваць гэта рабіць, бо толькі гульня, якая перамагае, яна апускаецца ўніз. Ты, якія не перамагаюць, іх усё яшчэ можна прасоўваць далей. Усе можна прасоўваць далей, просто што вы нічога не згубіце ад таго, што прагаласуеце з гульню, якая не выйграе. Гэта нармальна. О, що і набор. У мяне дробнакот навучыўся павісаць на дзвярнай ручцы і адчыняць. Я разумею, яны калі жадаюць, яны шмат чаго могуць. Нідзе не схавацца. Таму чайлд-локі вельмі файная рэч. Так, яшчэ цішотка, стрэльба. Патрон стрэльба.
О, тут нават два паверхі. Яшчэ шапка. That'll come in handy. Зараз ми хоч трошечки апранемся. Более суцішальныя. Нас даволі падлаталі, мы прыйшлі ў даволі нармальны стан. Патрон для рэвальвера. З унітазу можна ўзяць ваду. Якая нам таксама можа спатрэбіцца. І зараз у нас не толькі ёсць шмат месцаў, дзе мы можам гэтую ваду здабыць-то ўвогуле. Я зараз набіраю даволі шмат вагі. Будоўля чорнага каменя. Гісторыя стварэння турмы з строгага рэжыму чорны камень — гэта сумесь праўды, выдумкі і перабольшання. Але яна бясспрэчна звязана з гісторыяй вострава Вялікага Мядзведзя. Мясцовыя жыхары звычайна намагаюцца трымацца падалей ад гэтага месца. Ніхто не можа сказаць, што імі кіруе разумная асцярожнасць або неабгрунтаваны страх. Ёсць і іншыя, хто сцвярджае, што самае жахлівае на востраве Вялікага Мядзведзя — гэта зіма. І што жыхарам вострава, звыклым да такіх марозаў, няма чаго баяцца, яны мацней з любога вязня. Окей. Остается 3 хвилины до конца голосования. Так, я все тут проверил. Калі што, The Invincible ўжо падрыхтаваны. Гаррі Поттер таксама. Я іх правяраў нават ці... пачакайце, The Invincible я не правяраў, ці нармальна працуе захоп, але ён ужо усталяваны. Не праблема. Што ў нас яшчэ там у топе? Давайте я трошечку прыпынюся. Назіраю за топом. The Invincible так у нас у топе. Зараз Гаррі Поттер на другім месцы, Йока-Лейлі на трэцім месцы. Йока-Лейлі таксама усталявана і гатова. Void Bastards не праблема усталяваць у любы момант. The Forest не вельмі падрыхтаваны, але я думаю, таксама з ім праблем не будзе. Firewatch мы ўжо гулялі, гэта будзе, калі выпадзе так, што Firewatch апынецца на першым месцы, то мы будзем працягваць гісторыю з таго моманту, дзе мы скончылі у апошні момант. Каменчык і каменне, але камень. Я не ведаў. Цяпер цягну я патрос старога кампа. Так, я літаральна яго запампаў па новай, праверыў, ці захоп працуе, і зноў усталяваў сабе эмулятар на гэты комп яшчэ. Так што ён поўнасцю ў парадку. Оу, як тут. Можна агледзецца трошкі. Так, вось. Што, я панізу, атрымліваецца, туды не траплю, так? Я мог толькі праз верх? Цікава. Можа, там дзверы зачынены. Ну, добра, праз верх, дык праз верх. Няма ніякай праблемы. Амаль усё зачынена. О, я толькі не апрануўся, атрымаў новыя рэчы. О, тут можна пролезть. Void Bastards отправляется яшчэ 100. Остаецца зусім нічога. Я зараз пакіну нас у інвентары. Літаральна самы апошні момант перад канцом галасавання. Жадаю паназіраць, як будзе разгортвацца. Засталося ўжо літаральна апошнія секунды. Будзе трэцяе месца. Добра. Гаррі Поттер прасоўваецца на 2500. На 2500 прасоўваецца The Invincible.
Перамога за Invincible. Ён ужо усталяваны. Я толькі не праверыў, ці працуе захоп. Хутчэй за ўсё, праверыў якраз пасля сённяшняга стрыма. А мы працягваем зараз. Галасаванне ўжо скончылася. Узнагарода зараз недаступна, але я зараз яшчэ яе запушчу па новай. Каб у вас была магчымасць галасаваць далей за гульні, якія вам падабаюцца. У нас атрымліваецца за Invincible, на яго ўшло 23 500. Цалкам. Я бяру яго, пераношу ў самы ніз, каля The Sims. І пакідаю на першым месцы Гаррі Поттера і Філасофскі камень для PS1. Я калі даглядаў... О, у цябе з памылкай было. Але гэта результат не павінна было змяніць, то бок пераможца ўсё роўна застаецца Philosopher's Stone. Давай-ка я пагляджу. 2500. Ага. Мне цікава кожны раз, ці магу я нешта зрабіць, каб яно ўсё ж такі знаходзіла падобныя гульні, але гэта ў мяне ёсць толькі такое абмежаванне. Я даволі абмежаваны ў гэтым сэнсе. Бо ёсць гульні з вельмі падобнымі назвамі, і гэта праблема. Так, 2500. Давай дадзім яшчэ. 21 600. Зараз выправлю гэтую памылку. Ёсць, захавалася. І я возьму гэты спіс яшчэ дадам у лідараў. У мяне нават. Як прызвычаецца да новага кампа, да новай вінды. Вось, знайшоў. Лідары. Байт атрымаўся, так. Усё прайшло па плану. Я яшчэ здзівіўся так. Ну, блін, я ўжо там спойлеры будуць далей, я не буду глядзець эпізод. Ха-ха-ха. Сышла і такая. Пум, апошні момант. Смешна. Так, ёсць. Спіс я аднавіў. На Гаррі Поттера, на якога не трапіла, я дакінуў 2500. Лепей, усё ж такі, можа, мне было бы праз гэты закідваць, праз свае ўзнагароды. Так, ёсць усё на месцы, і я зараз запушчу зноў галасаванне. Дайце мне момант яшчэ невялічкі. У іншы пакой. Падман. Усё. Узнагароды павінны былі з'явіцца. Усё на месцы. Так. Ідзем далей. Мы зараз у турме і збіраем літаральна амаль усё, бо мы апрануты як ідыёт. Наконт гэтага. Мне падаецца, я нешта магу замяніць. Нешта горш за тое, што ў мяне. Альбо хоць я палепшыць магу. Вось гэта дакладна будзе лепей. Лісавыя горш, штаны будуць лепш. Так. Цікава, не, кепку пад баваўняную шапку ўсё ж такі магчыма апрануць, я неяк падумаў, што па тыпу не, гэта ж таннейкая. Гэтыя красоўкі, яны ў добрым стане, але лухта такая, што нам хутчэй лепей ад іх пазбавіцца. Давайце іх разбярэм, гэта займе шмат часу. Так. Разбяру яшчэ цішотачку. Можа, я занадта зараз часу згублю на гэта. Можа, гэта была дрэнная ідэя зараз гэта рабіць. Бо ў цемры будзе шукаць рэчы значна складаней. Трэба карыстацца. Пятровачка ёсць. Падлатаем нашыя рэчы пазней. Будзем разбірацца ўжо ў іншай сітуацыі. Незвычайна, што літаральна у гульні шмат якіх асетаў, прадметаў, яны перавыкарыстоўваюцца. І гэта нармальна, ніякай праблемы не бачу. Але тут літаральна вось у гэтым моманце ў сюжэтным у нас новыя рэчы. Яно па-іншаму выглядае, амаль усё.
Новыя шафкі, новыя шуфляткі, там шафы, нейкія вось апараты стаяць, якіх не было раней. Яны дадалі ў гэтым эпізодзе. Я не ведаю, ці з'яўляецца гэтае месца ў выжыванні, можа гэта чыста сюжэтная рэч. На Voidbusters адпраўляйце яшчэ 100. Так, это нельга адчыніць, і там нікога няма, так? Спадзяюся. Як тут усё раздзяўбала. Уже пачну пакідаць некаторыя рэчы, ўжо занадта становіцца. Даволі пуста. Окей, звонку незадаволеная, што я да іх не прыйшоў на сняданак. О, телефон. Телефон. Hello? Hello? Who the hell are you? Well, I could ask you the same question. Это Молли, так. Quit fucking around. Who are you? I'm nobody important. Just a bush pilot. My name's, You forgot your name. My name's Mackenzie. Right. Well, Mr. Mackenzie. Not Mr. Mackenzie. Just Mackenzie. Well, Mr. Bush Pilot Mackenzie. Welcome to the party. You working for those assholes in prison? Which ones? I mean, no. No, I'm not working for them. Then what are you doing out here? Where are you calling me from? Somewhere safe. Look, Mr. Mackenzie. Soon you're gonna have to figure out whose side you're on in this little stalemate we have going on. I don't know anything about a stalemate. And I'm not on anyone's side. I'm on my own side. Well, at least you're honest. That's a start. Where are you? And what do you want? Ooh-wee. That question has a long damn answer. Right now, I'm safe from those prison assholes. But I cannot say the same for you. Look, the prison warden. He's injured. I'm just trying to keep him alive. So, they let you out of the prison. Then they're just gonna let you back in? Right. But you aren't helping them. No. Something about this situation, about you, doesn't fit. Look, why don't you tell me where you are and maybe I can help you? Help me. Shit, man. You can't even help yourself. Are you the one that's messing up the convicts' plans? Maybe I am. Maybe I'm not. Either way, I'm not telling you. How do I know you aren't really one of Donner's boys? Trying to trap me. Donner. So you know about him. Wake up, man. This is all about Donner. Don't you get that? And I'm the only thing standing between that fucker rotting away in solitary and an evil bastard being unleashed to the rest of this frozen hellhole. Well, I mean, I hear it's nice in the summer. Take care of yourself, Mr. Mackenzie. Those wolves sound pretty hungry to me. I'll do my best. Well, that was weird. Быць на баку мядзведзя, так мы паспрабавалі, ён нас таксама спрабаваў з'есці. Я што, такі ў нас сябры. Так, калі хто не ведае, гэта была Молі, яна персанаж з папярэдняй часткі. З папярэдняга эпізода. Яна палюе на вязняў і забівае іх з лука. І ў яе ў падвале знаходзіцца труп яе мужа. А так нічога дзіўнага. Доктор Чайлдс, мы атрымалі сігнал да галоўнай брамы пра здарэнне ў падножжа ўзгорка. Я перадаў нашу аптэчку аднаму з хахоўнікаў, які збіраўся ўзяць грузавік і паехаць туды.
Пэўна, зноў паўкі, яны апошнім часам зноў ажывіліся. Справа ў тым, што ў гэтай аптэчцы і нашы апошнія запасы марфіну і якасных антыбіётыкаў. Абавязкова праверце запасы і закажыце яшчэ, як толькі зможаце. Дзякуй, Бат. Окей. Выпусціла б таго донара і прыстреліла потым. Пытанне. Яна ж палюе на іх такім чынам, каб яны заўсёды былі па аднаму. Ну, то бок, каб яна была у бяспецы. Угу. Это шлях на улицу. Этой двери я чинить не могу. Мне падалося, ці я чуў ваўка, які біўся ў дзверы, не? Нет, хутчэй за ўсё не дойду, так? А, не, ёсць. Донер кебаб. Мне падаецца, калі я могу такое сказаць, можна жывым не сысці. Ён не ацэніць гэты гумарок. Археў чорнага каменя, вельмі агрэсіўны воўк. Увага, афіцэрамі персаналу. Да жудасных маразоў дадалася новая праблема. Мы атрымалі некалькі паведамленняў пра таго незвычайнага воўка, з якім сустракаліся ў мінулым годзе. Здаецца, ён вярнуўся. Мы спадзяваліся, што ён пайшоў далёка адсюль, але сведчанні пра яго агрэсіўную паводзіну даказваюць, што гэта не так. Каб разабрацца, маем мы справу з адным ваўком ці суцэльнай зграяй. Мы запрасілі мясцовага эколага, каб ён правіў даследаванне і даў нам адказы. А пакуль што будьце асабліва пільнымі, калі выходзіце на тэрыторыю, і не адыходзьце далёка ад сваіх транспартных сродкаў падчас паездак. Дэ Гордан, начальнік сіняй змены. Або гэта не значыла. Ну-ка. О, тут нават бурка ёсць. Грубка. Бачце. Мало нам было незвычайнага мядзведзя. Ды ўвогуле ўсё навокал. О, кляновы сіроп, хоць першае нешта. Лапушка. Самаробная выбухоўка. Трэбацца, каб адпудзіць драпежнікаў, але можа нанесці траўму, калі выбухне надта блізка. Няблага. О, яшчэ службовая запіска. Падчас апошняга вобшуку мы знайшлі новыя кантрабандныя хлапушкі, нядрэнна зроблены, улічваючы абставіны. Можа, яны дапамогуць нам адганяць ваўкоў. Пэўна, гэтыя штукі вельмі гучныя, таму не падпальвайце іх без патрэбы. Окей. Газетная выразка. Поступило паведамленне, што ў мінулым месяцы ў турмы Чорны камень уцеклі 5 вязняў, якія былі асуджаны на пажыццёвыя тэрміны. Улады даведаліся пра ўцёкі са службовай запіскі, якую абнародавала аб'яднаная група СМІ, якая займаецца расследаваннямі ў канадскіх папраўчых установах. З 5 уцекачоў адзін вярнуўся самастойна. Аднаго знайшлі мёртвым падчас пагоні. Яшчэ 3 зніклі без звестак. Як гаворыцца ў запісцы, афіцыйныя прадстаўнікі турмы былі ўпэўнены, што 3 зніклых таксама загінулі, спрабуючы прабрацца праз наваколле сумна вядомай турмы. Незвычайныя зайцатрусы, вы памятаеце незвычайна зайцатрусы ў пачатку? Яны ўвогуле камянём трапіў, яны такія, ну, добра, я пайшоў. Яшчэ флецавыя рукавіцы. Яшчэ запіска. Запіска. Тэма ахвяраваныя харчовыя пайкі. Нам патрэбны добраахвотнікі, каб разабрацца з харчовымі пайкамі, якія на нас заваліліся. Сёння ўвечары ў казармах мы з кухарам пачнём іх распаковваць. Калі трапіцца нешта карыснае, можа пакінем сабе. Прыходзь о 7, калі зацікаўлены. Оуе. Ага, у казармах. Мне падавалася, я быў у казармах. Мапа ў мяне ёсць. У мяне ёсць нават азнакі. Вось, турэмны грузавік. Што ў нас тут? Чуткі. У рэгіёне з'явіўся агрэсіўны воўк. Не толькі каб вялікая мапа, але хутчэй за ўсё з маім дрэнным надвор'ем, з такім дрэнным надвор'ем і маім рыштункам гэта будзе даволі смяротна. Окей.
Чага я называю себе трусами, а выглядаюць як зайцы. Маскировачныя такія зайцатрусы. Мы ўжо амаль забілі сабе заплечнік. Давайте вырашаць, што нам патрэбна, што не. Могу адразу сказаць, што ночная камізэлька-пухавік будзе лепей. Спартыўная гораш. Можа, мае сэнс тут пачакаць? Пакуль што. У нас можна адрамантаваць наш абутак і розныя рэчы. Зараз падумаю, што лепей пакінуць забудку. Так, дзе яны? Мы скораныя туфлі хутчэй за ўсё ў гораш будуць, таму разбярэм іх. З-за таго, што ноч, то мы зараз проста будзем займацца рэчамі сваімі. На вуліцу не пойдзем. У ідэале пабачыць добрую раніцу і добрае надвор'е заўтра. Каб хадзіць па вуліцы. Ужо няблага. Трошкі больш месца у нас з'явілася. Так, можа я нешта... Так, трэба даглядзець. Ось, адзенне, першы прыярытэт. Адзенне, каб яно было ў добрым стане. Падзёртыя джинсы, зараз, можа, пазамяняем. Нагавіцы і джинсы абодва хрэновая рэч. Але ўсё яшчэ адрамантуем, хоць штосьці будзе. Можа, жадаем там піць, альбо нешта такое. Так. Паесці. Персікі ў першую чаргу. Самая хрень таго, што у нас ёсць. Ёсць. У нас есть холодная кава. Яй можна разагрэць, але сэнсу няма. Зараз. Займаемся далей адзеннем. Калі нам спатрэбіцца пайсці ўздоўж дарогі ўніз, то адзенне гэта будзе асноўнае. Так, ёсць. Шапка. Ці варта прыводзіць рэчы, якія, магчыма, замяню? Варта іх прыводзіць у добры стан. Давайте ўсё ж таки. Любы дадатковы градус можа выратаваць нам жыццё. Мне цікава, зараз мы ў цемры. І дагэтуль была такая праблема, што была высокая, што ў цемры проста немагчыма было нічога рабіць. Чамусьці я зараз магу займацца рамонтам у цемры. Быццам бы нешта змянілася. Вось, вы не можете рамантаваць у цемры, толькі зараз. Але амаль ужо раніца. Давайте, можа, уже прыляжам трошечки і паспім да раніцы тады ўжо.
На гэтым можна і выходзіць без праблем дабрацца. У нас няма не толькі шмат дадатковых квестаў, у нас няма ніякай зброі. У нас тут мат важить. Давайте ад газіроўкі падбавімся. Незвычайны ваўчара. Так, але ж чым нам яго забіваць? Ксеновым сиропом. Ён памрэ ад атлусцення. Зашмат цукру яго будзе. Так, зліпнецца дубка. Ён выць пачне да гэтага моцна-моцна. Так, гэта не вельмі ўдала. Нам вельмі холодно. Можа па дарозе будзе. Не папярэджвалі, што навокал ні халеры няма. Можа я зараз глупства раблю. Оу, ось там ваўкі. Нейкіх будынкаў я бы не чакаў па дарозе. Ці далёка нам топаць? Далёка, не, ведаеце што? Пакуль што пойдзем у хату назад. З такім надвор'ем мы далёка не уйдзем. Хаця бы да раніцы дачакацца. Было бачна больш. Раскладаем зноў свой мяшочак і ляжым у ім яшчэ 2 гадзіны. Іншая справа. Я хоць нешта бачу. Бульбочка ў мяшку. Нам цёпла затое. У гэты момант, гэта галоўнае. Утульненька. Так. Чорны камень, хутчэй за ўсё, за гэтай вялікага чорнага камяня яны і назвалі так. Турму. Ваўкі ўсё яшчэ там? Так, яны... О, і адсюль яны адразу заўважылі мяне. Алера, навошта мяне пакарла паглядзець на іх? Ваўкі, сыдзіце, калі ласка. Я не бачу, ці ідуць за мной яны, ці не, але чуў іх. Спадзяюся, я дарвуся ад іх. Так, один ідзе за нами. Я ў мясцовасці не бачу нічога, дзе можна здабыць нешта карыснае. О, воўк забіў на нас. Яму не падабаюцца машыны. Патрона гэта добра, але саму бы стрэльбу знайсці. Воўк, сыдзі, калі ласка, а? Калі мы вылезем занадта рана, то ён пойдзе за намі адразу. Калі мы будзем доўга тут сядзець, мы тут змёрзнем. Вельмі добрыя варыянты ў нас. Спадзяёмся, ён нас просто праігнаруе. Заберем гэты мох. Просто чаму бы не. І ваўкоў чую паўсюль.
А, яшчэ далей па дарозе там будзе адзін. Ці я магу тут скарот зрабіць? Калі пашанцуе, то я адразу выйду да гэтага аўтобуса. Ці так, ці не так? Ага. Аўтобус будзе альбо далей вось па той дарозе? Не, ён будзе... Дзе ён будзе? Ён будзе прыкладна там? Нават яшчэ там. Угу. Нам патрэбны той бок. Там нейкі надпіс ёсць. Трэба пачытаць. Угу. Тут нешта ёсць. Улева будзе шахта. Якая тут шахта можа быць? Калі пашанцуе, можам і... Не, жонка ж... Куды можа весці гэтая старая шахта, праз якую яна шла? А, яна выйшла да ўзбярэжжа. Хутчэй за ўсё, мы накладна не тут. Мы дзесьці глыбока. Тут узбярэжжам нават і не пахне. У нас ёсць яшчэ гэтыя хлапушкі. Трошки сігнального пістолету. Оу. Тут расселена, я ж не пройду так праз яе, так? Нема ніякага пераходу. Не, нават і не блізка. Апошня фаршфейр. Можа, праз гэтае месца я ішоў тады. Яны мяне дзесьці паблізу тут і данеслі тады. На гэтай вязні. О, яшчэ удала. Фальшфейр яшчэ адзін. Заберем з сабой, але мне не тое, каб гэта патрэбна. На жаль, мы паўсюль замярзаем, выбару у нас няма. Яшчэ шерстяныя рукавіцы і яшчэ фальшфейр. Дзесьці тут павінна быць. Кроу. Looks like someone's been here recently. I think I can use this. Замерзаем. Так, фальшфейр знішчаны, скидваем. Бляшанкі няхай дзве будуць. От этого мы стосы паперы яшчэ пазбавімся. Нічога такого. Астатняе гэта адзенне. Паліва для ліхтара. Антысептык. Не тое, каб зараз быў патрэбны, але у нас няма зброі, каб адбівацца. Мы можам вельмі хутка атрымаць нейкія рванае адзенне, альбо у нас забіваць пачнуць тут. Было бы вельмі добра атрымаць сабе сякеру. Вельмі карысная рэч. О, там воўкі. У мяне атрымаецца іх выйсці неяк? Можа тут? Я б ждаў пратрымаць фальшфейры. Пра магчымасці. Што мы тут шукаем? Турэмны грузавік.
Спробував тут об'їхати неяк праз лес. О, мене зауважили. Ау. Головне собі нічого не зламати. Можна забратися уверх. Там яна не повинна меня уже увогуле достать, так? Кроу ідзе. Кроу все яшчэ цягнецца. І увогуле не на альпіністскі трос, значыць у пячорах хутчэй за ўсё. Вось там забіты чалавек. Эй, воўк, адыходзь. Он мне патрэбны. Не спадабалася, так? Медикаменты с лазарету. Wonder if this is any good to eat. Так, это фаршфейр хутчэй за ўсё зараз скончыцца. Што бы рабіць? Хлапушку выкарыстаць? Я толькі на пажаў не трапіў у яго. Блин, мне неяк жа атрымалася забіць іх папярэдні раз. Ну, можа, ад пуцю, можа, не вяртаюцца. Я тут сагравацца пачынаў. Я саграваўся ад фальшфейра. Окей. Так, што ў нас? Зраштунка. 8 фальшфейра гэты. Мы тут замерзнем. Ваўкамі мы там нічога не зробім. Нам толькі адзін варыянт вяртацца назад. Можна паспрабаваць падняцца вось наверх. Праз альпінісцкі трос. Можа там мы там зверху нешта знойдзем. Зараз пошукаем нейкае бяспечнае месца і будзем захоўвацца. Адносна бяспечная, бо пячора была такая сабе. А дзе можа быць гэты грузавік? Бо я пабачыў толькі чалавека. Грузавіка самога не бачна. Падымемся трошки вышэй, можа нешта пабачым адтуль. Можа. Мае сэнс. У мяне толькі две гэтыя хлапушкі. Але можа я нешта магу зрабіць з гэтым ваўком. Незвычайным. Ці ёсць там будынак унізе? Я бачу толькі свіран, які развалены напалову. Яго добра было бы дагледзець, але ж такое сабе. Так, машыны. Я літаральна не бачу ніякага будынка навокал. Не, нічога, нідзе схавацца не атрымаецца. Можа толькі ў трактары там. О, я бачу будынак. Ідзем туды. Опустите меня ниже, коли ласка. Так, один фальшфейер. Морский фальшфейер. Запалок да халеры. Треба буде выкинуть нейкое. Певную колькость.
Яшчэ воўкі. Вось гэта. Тут валілі лес. Расека брыгадзіра. Тут можна будзе і схавацца. Кажуся, там будзе дастаткова цёпла, каб нам сагрэцца. Уф. Ну добра. Я дагляджу ўжо ўсё гэтае месца ў наступны раз, бо тут яшчэ ёсць і запіска. І тут выглядае цёпленька. Даволі утульненька. Давайте-ка захаваемся. Я зараз пагляджу, хто у нас... Я буду скончваць на сёння, пайду займацца сваімі справамі. А вам жадаю добрага вечара. Заўтра у нас будзе The Invincible. Гэта, хто не ведае, гэта па кнізе Станіслава Лема, польская гульня. Магчыма, польская гульня, я насамрэч не ўпэўнены, хто распрацоўшчыкі. Вось. І будзем глядзець. Я сам не гуляў у яе, я не ведаю яе, і я не ведаю сусвета, я не чытаў Станіслава Лема. Таму для мяне гэта будзе ўвогуле у цемру проба. Вось. Але мяне зацікавіла, я глядзеў агляд Рудзі, мне стала цікава. Пасля таго, таму я дадаў і сябе лонг-ліст, і зараз у мяне будзе магчымасць пагуляць у гульню са свайго лонг-ліста, вельмі зацікаўлены. Здаецца, палякі, так. Не здзіўлены. Так, хто у нас? Глядзім, хто у нас чым займаецца? Багема працягвае Сайберыю апошнюю. Вульгарыс гуляе ў Fallout New Vegas. Таму, калі вам цікава, зазірніце. Да... Ведаеце што? Я закіну нас да Вульгарыса, Fallout New Vegas, але калі ждаеце, калі ласка, заходзьце да Багемы. Я зараз у сумневах. Мне падаецца, па тампу будзе хутчэй Сайберыя падаходзіць. Давайте я накірую вас да Багемы. А вы завітвайце да Вульгарыса, калі у вас ёсць жаданне паглядзець Fallout. Так. Добрага вечара і адпраўляю